вось я ўжо у абноўцы у новай маёй кашульцы, которую сама шыла-вышывала. І зараз хочу вярнуцца да кніжак, праз каторыя яна ў мяне з'явілася. Вось гэтая кашулька, яна зроблена не як рэканструкцыя, а такая зборная салянка з-пад дняпроўскіх розных узораў. І гэтыя ўзоры ў кніжках я вам зараз пакажу. Вось тут у мяне на рукаўчыках і на планцы, вось тут такія лілеечкі прыгожыя. Гэта ўзоры з Магілёўскай вобласці краснапольскага раёна. Вось яна планачка і манжэткі такія. Вельмі прыгожанькія, хвалькі гэтыя мяне проста зачаравалі, я не змагла прайсці міма. Тое, што ў мяне на паліках і на рукавах, вось гэтыя шыкоўныя штукі, гэта ў мяне ўжо з кніжачкі Галіны Рудніцкай, вось такой. І вось яны, гэтыя ўзоры, таксама Магілёўская вобласць, вось яны тут показаны, ўжо без такой далейшай дэталізацыі, проста Магілёўская вобласць. Ну, пад Дняпроўе, все окей, все добра, все пасуе. Далей у мяне ёсць каўнерык. Вось каўнерыкі краіліся проста вось так, не так, як зараз кроюцца з такімі пашыранымі куточкамі больш, а проста вось квадратик такі. І на каўнерыках, бачыце, ёсць такая палосачка і розеткі па куточках. У мяне прыкладна таксама зроблена, вось яны, розетачкі, куточкі, і пашла палосачка ўздоўж. Для завязкі я выкарыстала вось тут у мяне такая стужачка. Гэта таксама элемент, который даволі часта прысутнічае ў паддняпроўскіх строях. Вось тут дзяўчаткі у кашульках, которые не гузікам фіксуюцца на шыі, а менавіта стужачкаю. Вось і ў мяне гэтаксама. Ой, ну і я сябе адчуваю ў гэтай новай кашулі такой сапраўднай рукадзельніцай, бо гэта першы раз, калі я ўсё ад самага пачатку да самага канца зрабіла сама.